Многія жыхары буйных гарадоў мараць пра свой загарадны дом. Напрыклад, у Маскве, па данным апытанняў, гэта 28% насельніцтва. Але ўдаецца пабудаваць яго мала каму. Прычыны гэтага – высокі кошт загараднага дома з драўніны або ячэістага бетону, вялікія затраты на ягонае ацяпленне і працяглыя тэрміны будаўніцтва. Магчымы выхад з такой сітуацыі – выкарыстанне танных і цёплых матэрыялаў расліннага паходжання, напрыклад, саломы. Але нягледзячы на тое, што займаюцца будаўніцтвам дамоў з выкарыстаннем саломы, пілавіння, верхавога торфу і іншых натуральных матэрыялаў ужо не першае дзесяцігоддзе, яно дагэтуль не стала масавым ні ў адной краіне. Асноўная прычына – высокая складанасць і многааперацыйнасць будаўніцтва дамоў з такіх матэрыялаў паводле сучасных тэхналогій, напрыклад, з пакоў саломы. Таму мы прапануем новыя прынцыпы стварэння дамоў з натуральных матэрыялаў. Распрацаваныя панелі і блокі з саломы і іншых матэрыялаў, абсталяванне для іхняй вытворчасці і метады будаўніцтва. Якія галоўныя перавагі нашых блокаў і панеляў з матэрыялаў расліннага паходжання? Па-першае, высокія цеплаахоўныя і гукаізаляцыйныя ўласцівасці сцен пры нізкім сабекошце. Суадносіны гэтых двух паказчыкаў 5-7 разоў лепшыя, чым у дамоў з драўніны. Па-другое, сцены нашых дамоў не патрабуюць дадатковага ўцяплення і ўзводзяцца значна хутчэй. Іхнія цеплаахоўныя ўласцівасці і без уцяплення ў 1,5 разы вышэйшыя за патрабаванні будаўнічых нормаў. Па-трэцяе, расходы на ацяпленне дома, збудаванага паводле нашых тэхналогій, у 2-3 разы меншыя, чым на ацяпленне дома з традыцыйных матэрыялаў. Чаго мы дасягнулі на дадзены момант? На гэтым этапе развіцця праекта распрацаваныя эканамічныя будаўнічыя вырабы з матэрыялаў расліннага паходжання і пададзеныя 3 заяўкі на вынаходства. У ААТ «Бабруйск Аграмаш» створаныя і выпрабаваныя доследныя ўзоры блокаў. Ёсць шэраг ноу-хау, якія дазваляюць прыстасаваць наяўнае абсталяванне для індустрыяльнай вытворчасці нашых вырабаў. Праведзены аналіз рынку ў Беларусі, СНД і Прыбалтыцы. За 3 гады сабраны папярэдні партфель заказаў.